Ці законне накіраванне дрэнна працуючых работнікаў на вайсковыя зборы? Гісторыя з адпраўкай дрэнна працуючых работнікаў на вайсковыя зборы небяспечная найперш тым, што гэта новая мера пакарання за працоўныя паводзіны. Беларускае заканадаўства такога механізму не прадугледжвае, але што ў сучаснай Беларусі робіцца паводле закону. Иногда не до законов. Закон у гэтай краіне адзін, і выглядае ён даволі вар'яцкі, як і сама ідэя, пазычаная з досведу прыгонніцкага рэжыму расійскай імперыі. Паводле закону, калі работнік парушае працоўную дысцыпліну, існуе пералік мер пакарання згодна з артыкулам 198 працоўнага кодэксу. Але адпраўка ў войска ў гэтым пераліку няма. Аднак важна іншае. Сёння кіраўнік прадпрыемства можа па сваім меркаванні вырашыць, што канкрэтнаму работніку пара паслужыць. І ён жа вырашае, хто дрэнна працуе, а хто добра. Само гэта паняцце юрыдычна не акрэслена і адкрывае велізарныя магчымасці для свавольства. Мы бачым, як пасля публічнага даручэння мясцовыя чыноўнікі пачынаюць шукаць спосабы яго выканаць, хоць адпаведнага правового механізму ў заканадаўстве няма. Нагадваю, што ў сельскай гаспадарцы і так не хапае работнікаў, але замест таго, каб стварыць умовы, пры якіх людзі захочуць працаваць, улада працягвае запалохваць. Калі сёння работніка можна адправіць у войска за тое, што ён нібыта дрэнна працуе, заўтра застаецца толькі спытаць, якое яшчэ пакаранне беларускія памешчыкі прыдумаюць для сваіх прыгонных.